рэцэпта не было, але Агінскі не адмовіўся ад таго, каб здзівіць гасцей. Таму ён адправіў у Страсбург фельд'егера, прасцей кажучы, кур'ера, і запрасіў прысутных праз 2 тыдні сабрацца зноў. Час быў разлічаны такім чынам, каб кур'ер паспеў вярнуцца якраз да абеду. Скажам так, з гарачым паштэцікам. У тэкстах паўтараюцца адны і тыя ж скаргі. Брудна, холадна, няма чым падсілкавацца, і нават кіпень не заўсёды можна было атрымаць. Ці спадабалася булгарыну хоць што-небудзь у тых стакгольмскіх трактірах? Спадабалася. Прыгажосць мясцовых дзяўчат, якія наведвальнікаў абслугоўвалі. Добрый дзень, шаноўнае спадарства. З вами падкаст «Так склалася гістарычна» і я, Дзягель Ганна. Рада вас вітаць. Сёння мы гаворым пра такую смачную тэму, цікавую тэму, таму што у нас у гасцях сёння кандыдат гістарычных навук, даследчыца гісторыі беларускай шляхты 19 стагоддзя Святлана Лугаўцова. Вітаю, Святлана. Ганна, вітаю. Дзякуй за запрашэнне. І рада буду сёння пазаразмаўляць пра гісторыю ежы і кулінарыі, у тым ліку пра гісторыю грамадскага харчавання на нашых беларускіх землях. Вельмі цікавая тэма. Скажыце, ласка, вот наколькі я ведаю, раней, там, у 19 стагоддзі, нават у пачатку 20 стагоддзя, ежа не з'яўлялася прадметам даследавання. Гэта нейкія такія побытавыя, нецікавыя для гісторыкаў рэчы былі. А як так склалася, што гісторыю ежы пачалі вывучаць? Ганна, найперш дзякуй, што пагадзілася пачынаць ад самага пачатку. Можна сказаць, на ката ў мяшку. Гэта смела, але я думаю, што тэма цікавая. Хачу сказаць, што чалавек і ежа звязаны ад пачатку быцця. І будаўнікі пірамід харчаваліся, і сучасныя акадэмікі таксама. Тут все роўныя. Аднак гісторыя як навука доўгі час праблемамі ежы, харчавання не займалася. Гэта была хутчэй сфера медыцыны, бо, як вядома, мы ёсць тое, што мы ядзім. А гісторыя як навука на працягу стагоддзяў займалася сур'ёзнымі справамі. Гэта палітыкай, дынастычнымі пытаннямі, ваеннай гісторыяй. Нават калі ў 20 стагоддзі адбыўся антропалагічны паварот, а гэта значыць, гісторыкі нарэшце павярнуліся да чалавека, да яго праблем, паспрабавалі наблізіцца да пытанняў нараджальнасці, смертнасці, менталітэта. Гісторыя ежы і кулінарыі па-ранейшаму заставалася недзе за бортам, хаця тыя ж кулінарныя кнігі, нагадаю, з'явіліся яшчэ ў антычныя часы. І вось толькі пад канец 20 стагоддзя гісторыкі нарэшце заўважылі, якая жыццёва важная тэма знаходзіцца ў іх проста пад носам. І каб пералічыць хаця б асноўныя сюжэты, не хопіць асобнай лекцыі, пра што ўжо пісалі за гэты кароткі час. Але наша мэта сёння не сістэматычны агляд гістарыяграфіі. Я б хацела вылучыць толькі некалькі сюжэтаў. І пачну з вострапалітычнага пытання. Ганна, ці ведаеш, а што такое індэкс піцы Пентагона? Ведаю, чула такое. Але вы патлумачце. Пентагон піца індэкс – гэта тэорыя, згодна з якой рэзкае павелічэнне заказаў піцы ў Пентагон, штаб-кватэру Міністэрства абароны ЗША і іншыя дзяржаўныя установы Амерыкі часта папярэднічае міжнародным крызісам або ваенным аперацыям. Тэорыя грунтуецца на аналізе адкрытых крыніц, і яе галоўная ідэя ў тым, што супрацоўнікі Пентагона, Белага дома і ЦРУ падчас падрыхтоўкі да важных падзей пераходзяць на кругласутачны рэжым працы. А паколькі сталоўкі ўначы закрытыя, то супрацоўнікі заказваюць ежу ў найбліжэйшых сеткавых піцэрыях. І вось гэтая сувязь упершыню была заўважана ў 1989 годзе напярэдадні ўварвання амерыканскіх войскаў у Панаму, але ёсць зусім свежыя прыклады. Напрыклад, 12 чэрвеня 25 года быў зафіксаваны значны ўсплёск актыўнасці ў піцэрыі, размешчанай за 3 кіламетры ад Пентагона. А ўжо 13 чэрвеня Ізраіль атакаваў Іран.
Іншы прыклад. 22 чэрвеня 25 года высокая актыўнасць была адзначана ў піцэрыі недалёка ад Белага дома за гадзіну да таго, як Дональд Трамп абвясціў пра нанясенне удараў па іранскіх аб'ектах узбагачэння Ірану. Як думаеш, Ганна, ці цікавая каму-небудзь такая інфармацыя, здавалася б, пра ежу і пра піцу? Ну, калі ёсць ужо цэлая назва, цэлы індекс піцы, то відавочна, што цікава. Так, відавочна, ад гэтай інфармацыі залежыць жыцці мільёнаў людзей, якіх можна было б папярэдзіць. Але я хацела б ад геапалітыкі перайсці да эканомікі. Ёсць такі вядомы эканаміст карэйскага паходжання Ха Джун Чхан. Ён вучыўся і выкладаў у Кембриджы, напісаў шэраг вядомых прац па эканоміцы, якія атрымалі сусветнае прызнанне. І вось Чхан узяўся за кнігу «Ядомая эканоміка». Калі паглядзець на змест, пра што кніга? Яна пра анчоўсы, крэветкі. Аўтар вучыць вас гатаваць курыцу альбо зварыць бульён. Ну, здавалася, простыя рэчы. Але аказалася, праз іх можна данесці да шырокага чытача разуменне важных эканамічных праблем. Праз анчоўсы карэйскі прафесар тлумачыць індустрыялізацыю, праз рэцэпт курыцы сацыяльную няроўнасць, а швейцарскі шакалад дапамагае яму растлумачыць важнасць прамысловага сектара ў эканоміцы. Ну, а цяпер крок такі ад эканомікі да сацыяльнай антрапалогіі. Ежа – гэта важная частка ідэнтычнасці кожнага з нас. Яна з'яўляецца маркерам нашага статусу. Яна вызначае прыналежнасць да сацыяльнай ці нацыянальнай групы. А вось такая цікавостка пра размеркаванне ўлады, прычым размеркаванне ўлады ў межах сям'і. У 90-х гадах адначасова в Англіі і Аўстраліі было праведзена даследаванне, мэтай якога было высветліць, хто ў сям'і вырашае, што будзе на вячэру, якія стравы прыгатаваць. Фактычна, хто з'яўляецца галоўным падчас штодзённай сустрэчы сям'і. І вось аказалася, што ў Англіі большасць сем'яў захоўвалі патрыархальны характар. У тым сэнсе, што меркаванне мужчыны вызначала меню. Менавіта да яго жонка найперш прыслухоўвалася. А вось в Аўстраліі на чале стала апынуліся дзеці. Менавіта яны вызначалі меню. І мне было б вельмі цікава, каб аналагічнае даследаванне адбылося ў Беларусі. Нарэшце, ніхто не будзе спрачацца, што існуе непасрэдная сувязь паміж тым, што мы кожны дзень спажываем і нашым здароўем. Гэта настолькі відавочна, што не буду тэму разгортваць. Хачу толькі папрасіць кожнага слухача адказаць на пытанне. Калі мы перастаем гатаваць, калі на бягу купляем, напрыклад, гамбургер, мы каму аддаем руль ад свайго жыцця? І ці не палохае вас, калі гэты руль у чужых руках? Ну што, Ганна, ці пераканала я цябе, што гісторыю ежы і кулінарыю трэба вывучаць і што гэтая тэма важная для грамадства і кожнага з нас? Канешне, важная. Тут відавочна. Па-першае, гэта цікава, па-другое, гэта неад'емная частка нашага жыцця і культура спажывання ежы з'яўляецца неад'емнай часткай нашай культуры. Прычым не толькі дамашняй ежы, але і спажывання ежы ў грамадскіх нейкіх месцах. Так і ёсць. Хачу толькі для слухачоў адзначыць нашых, што не існуе гісторыкаў, якія б займаліся ўсёй гісторыяй. Кожны, вось выбірае сабе пэўны кавалачак, такі агародзік, яго ўжо апрацоўвае. І я не з'яўляюся спецыялістам па Кулікоўскай бітве ці сярэднявечнай Японіі, а адказваю толькі за доўгае 19 стагоддзе. І, дарэчы, чаму яно доўгае? Бо храналагічна пачалося раней за 19 стагоддзе, а скончылася пазней. Справа ў тым, што гісторыкі падзяляюць непарыўнае палатно жыцця на перыяды, абапіраючыся на тыя ключавыя падзеі і змены, якія сапраўды змянілі жыццё людзей. І вось такой падзеяй, безумоўна, была французская рэвалюцыя 1789 года. Вось з яе мы і пачнем. Пасля казні караля Францыя нядоўга заставалася рэспублікай, яна трансфармавалася ў імперыю, потым напалеонаўскія войскі пракаціліся па ўсёй Еўропе, і змянілася не толькі геапалітычная сітуацыя ў рэгіёне, змянілася заканадаўства. Актыўна распаўсюджваліся новыя ідэі. Дарэчы, рэцэпты таксама. Вось вам гісторыя пра тое, як аднойчы адзін з гасцей за сталом у Міхала Клеафаса Агінскага ў Залесе
пахваліў страсбургскі паштэт. Агенскі здзівіўся, бо не чуў пра такую страву, але загадаў кухару прыгатаваць. Рэцэпта паштэта ў кухара не аказалася. Справа ў тым, што паштэт з гусінай печані, які запраўлялі дарагімі труфелямі, быў упершыню прыгатаваны ў Страсбургу ў канцы 18 стагоддзя. І вось ён толькі-толькі пачынаў сваё трыумфальнае шэсце па Еўропе. Карацей, рэцэпта не было, але Агенскі не адмовіўся ад таго, каб здзівіць гасцей. Таму ён адправіў у Страсбург фельд'егера, прасцей кажучы, кур'ера, і запрасіў прысутных праз 2 тыдні сабрацца зноў. Час быў разлічаны такім чынам, каб кур'ер паспеў вярнуцца якраз да абеду, скажем так, з гарачым паштэцікам. Ну што, госці сабраліся, фельд'егера няма. Агенскі хваляваўся, падыходзіў да акна. Нарэшце, кур'ер на месцы, і паштэт падалі гасцям. Ну, зразумела, што ўсе яго хвалілі пасля такой увагі гаспадара, але уяві сабе, колькі ж каштавалі гэтыя словы падзякі гаспадару Залесся. Але вернемся ва Францыю. Яна была безумоўным лідарам у свеце ў справе кулінарыі. Двор Людовіка XVI ўражваў сваёй раскошай і майстэрствам кухараў. Не адставала, зразумела, арыстакратыя. Вытанчаным абедам хваліліся, а добрым кухарам ганарыліся. І вось кароль быў пакараны смерцю, многія прадстаўнікі знаці адправіліся на гільяціну або ў выгнанне, і кухараў яны з сабой не бралі, не да таго было. Шэфы вымушаны былі шукаць выйсце з гэтай сітуацыі самастойна. І яны знайшлі яго. Яны пачалі адкрываць рэстараны. Слова «рэстаран» паходзіць ад французскага дзеяслова «рэстарэ» – аднаўляць, умацоўваць сілы. Ужо ў 1804 годзе вядомая французская газета пісала, што ў Парыжы налічвалася 2000 рэстаранаў. Праўда, даследчыкі ставяцца да гэтай лічбы з асцярогай, бо ў той час насельніцтва Парыжа складала трохі больш за 500 000 чалавек. Аднак, я думаю, калі браць пад увагу ўсе формы грамадскага харчавання, не толькі рэстараны, то лічба можа быць цалкам праўдзівай. Дзейнічалі найперш кавярні, і ў іх можна было не толькі выпіць каву і пагартаць газету. Менавіта ў пачатку 19 стагоддзя з'явіўся такі новы фармат, з'явіліся сняданкі «déjeuner à la fourchette». Гэта значыць з відэльцам у руцэ, дзе падавалі фактычна тыя ж стравы, што і падчас абеду, за выключэннем смажаніны. Існавалі таксама табльдоты, дзе за агульным сталом усім наведвальнікам падавалі аднолькавыя стравы. Гэта было даволі танна. Такія ж формы грамадскага харчавання трошкі пазней прыйшлі і да нас. Напрыклад, у 30-е гады 19 стагоддзя ў Вільні Ганна Хёльснер карміла таннымі абедамі студэнтаў і бедных чыноўнікаў. Усё адбывалася проста ў яе кватэры, салон адводзіўся для абедаў, а меншы пакой займала гаспадыня. Падавалі ў Ганны простыя мясцовыя стравы, тушаную капусту з каўбаскамі і калдуны. Цікава мне, што кубачак кавы каштаваў даражэй за чарку гарэлкі ці шклянку піва. Ну, а спадарню Ганну Хёльснер з павагай успаміналі праз многа гадоў яе наведвальнікі, бо яна была добрай жанчынай і часта бескаштоўна карміла проста галодных студэнтаў і ўвогуле маладых людзей, якія грошай не мелі. Ну, з Вільні вернемся ва Францыю. Разам з рэстаранамі пачала развівацца рэклама. У такім новым выглядзе, бо друкавалі меню, абяцалі вытанчаную кухню, паведамлялі пра цэны. І ўяві сабе, знайшоўся чалавек, які ўзняў рэкламны напрамак да ўзроўню сапраўднай літаратуры. Гэтым чалавекам быў Александр Балтазар Грымо де ля Рэньер. Ён нарадзіўся ў багатай сям'і ў Парыжы, але бацькі сына не любілі, нават сароміліся яго. І хавалі ад гасцей, не бралі з сабой на свецкія мерапрыемствы. Справа ў тым, што Грымо меў фізічныя асаблівасці. Яго рукі былі дэфармаваныя. У адказ на бацькоўскую нелюбоў ён як бы шакаваў публіку, ён шакаваў уласных бацькоў, меў зносіны з рознымі сумнеўнымі кампаніямі. І, вядома, бацькам гэта не падабалася, і хлопец быў вымушаны зарабляць на жыццё самастойна. Грымо многа чытаў, таму пісаў рэцэнзіі на кнігі, потым і на спектаклі.
і трохі пазней пачаў самастойна выходзіць у свет, хаваючы свае рукі ў пальчатках. Сапраўдная свабода прыйшла да Грымо пасля французскай рэвалюцыі. Справа ў тым, што ў 1792 годзе памёр яго бацька, а маці ён літаральна выратаваў ад гільяціны, дзякуючы тым самым сумнеўным знакомствам, бо цяпер гэтыя знаёмцы сталі уплывовымі рэвалюцыянерамі. Скажите, ласка, а ці змяніўся, скажем так, сацыяльны склад месцаў грамадскага харчавання гэтых рэстаранаў пасля вялікай французскай рэвалюцыі? Калі Грымо нарэшце стаў багатым чалавекам, ён цалкам прысвяціў сябе гастранаміі і высокай кухні. У 1803-1812 гадах ён штогод выдаваў у Парыжы альманах гурманаў. Гэта было выданне, прысвечанае аглядам рэстаранаў, кавярняў, у сферы грамадскага харчавання. У рэдкалегію ўваходзіў сам Грымо і яго сябры. Яны збіраліся на абеды, дэгуставалі новыя стравы ад парыжскіх рэстаратараў, а пасля апісвалі свае ўражанні ў часопісе. Галоўнае, што альманах быў напісаны ярка, з гумарам. Ён прадаваўся вялікімі тыражамі. Яго поспех многія марылі паўтарыць. Але не варта шукаць у альманаху рэцэптаў з тых страў, што яны дэгуставалі. Бо калі гутарка, напрыклад, шла пра ўжо нам вядомы страсбургскі паштэт, то чытач даведваўся не пра спосаб яго гатавання, а пра тое, што адчуваў гусь, прызначаны для паштэту. Александр Грымо де ля Рэньер, па праўдзе, не аўтар маёй мары, бо ў яго ўсё занадта, з пераборам. Усё зіхаціць празмерна, дзе трэба і не трэба. Я гэта называю люрекс на люрексе. Беларусы такое не носяць. Але Грымо заклаў асновы кулінарнай крытыкі. І калі вы нешта чулі ці карыстаецеся гідам Мішлен, то маеце справу са спадчынай Грымо де ля Рэньера. Мы таксама свайго Грымо маем, але пра гэта трошкі пазней. А скажыце, калі ласка, а хто быў кліентамі гэтых рэстаранаў? Хто еў па-за домам? Хто былі гэтыя людзі? Па праўдзе, усе слаі грамадства, што мяне здзівіла, гэта былі не толькі буржуа, якія не маглі кухара такога мець дома, бо сапраўдны шэф высокага класа, ён каштаваў вельмі дорага. Я не ведаю цэну, якія былі там кошты ў Парыжы, але я ведаю кошты ў Петербургу і, паслухайце, гэта сапраўдны маёнтак там. Гэта цана маёнтка. Але харчаваліся і вельмі бедныя людзі, проста таму, што яны ўвогуле не маглі зрабіць сабе гарачай ежы. Што такое Парыж, што такое Лондон, што такое ўвогуле любы вялікі горад? Дзе ўзяць дровы? Гэта вельмі дорага купіць, прывезці, мець месца, дзе прыгатаваць. Нават купіць все тыя каструлі і іншыя прылады, каб гатаваць. Разумееш, карацей, гэта цалкам для розных слаёў грамадства, і кожны з іх проста меў сваю нішу. Хтосьці хадзіў у такі дарагі рэстаран, хтосьці харчаваўся проста як бістро. Ёсць жа яшчэ легенда пра бістро, нібыта гэта расійскія там гусары крычалі «бістра, бістра». Гэта не так, конечно, не адсюль. Увогуле, назва вядомая з другой паловы 19 стагоддзя, а не калі пасля паразу Наполеона там былі гусары. Яшчэ у меня такое пытанне. Скажыце, калі ласка, а ці змяніўся, скажем так, сацыяльны склад месцаў грамадскага харчавання гэтых рэстаранаў пасля вялікай французскай рэвалюцыі? Проста да вялікай французскай рэвалюцыі, па праўдзе, як з'явы такой шырокай рэстаранаў-то і не было. Можна было такую вытанчаную, высокую кухню паспрабаваць у дамах арыстакратаў, ці калі цябе запрасілі, можа, ты і бедны чалавек, але ты паэт, і ты такім чынам таксама можаш апынуцца за такім вытанчаным сталом. А як масавая страва, там ёсць запісы, я не памятаю, хто гэты француз, сэнс у тым, што ён 10 гадоў не быў у Парыжы, і якраз ён не быў 10 гадоў паміж 80-мі гадамі, і потым з'явіўся на зломе ўжо стагоддзяў 18 і 19, так? І ён з'явіўся ў Парыжы, і проста
не пазнаваў гэты горад, так многа там было новых мест грамадскага харчавання і перш за ўсё тых, якія былі сарыентаваны на новую багатую дарагую кухню, каб маглі частавацца і госці горада, і багатая буржуазія. І потым, Ганна, там жа пачаліся яшчэ напалеонаўскія войны. А што такое напалеонаўскія войны? Гэта армія ходзіць туды-сюды. І ў арміі там не проста салдаты, там таксама ёсць і генералы, якія таксама наведваюць гэтыя розныя, скажам так, установы грамадскага харчавання. Дзякуй вялікі. З Парыжам зразумела. Так, там у нас французская рэвалюцыя вельмі значна змяніла вось гэты ландшафт, скажем так. А што ў нас? Хіба паўплывала нейкім чынам, можа быць, вялікая французская рэвалюцыя на нашу моду, ці гэта не мода, ці нейкім чынам мела ўплыў? Скажем так, адразу, конечно, не паўплывала. І ўвогуле, чтоб зразумець, у якім стане знаходзілася наша сфера грамадскага харчавання на мяжы стагоддзяў, то трэба звярнуцца да ўспамінаў падарожнікаў, мне падаецца, якія наведвалі Беларусь і, зразумела, па дарозе вымушаны былі абедаць, снедаць, як все нармальныя людзі. На шчасце, у нас такія травелогі ёсць, і мы ведаем, хто былі гэтыя вандроўнікі. Гэта місіянеры, вайскоўцы, дыпламаты, настаўнікі. Па паходжанню англічане, немцы, французы і нават адзін амерыканец там неяк зацісаўся. Найчасцей яны бачылі беларуска-літоўскія губерніі па дарозе ў Маскву ці Пецярбург. І, шчыра кажучы, карціна, якую они нам пакінулі, яна даволі змрочная. Па-першае, вандроўнікаў здзіўляла і нават пужала такая высокая канцэнтрацыя габрэйскага насельніцтва. Калі фарміраваць карціну свету толькі паводле іх запісаў, то ніякіх беларусаў на беларускіх землях не існавала. Вандроўнікі іх не бачылі. Сфера прыдарожнага сервісу была фактычна манапалізаваная габрэямі. Тут я павінна дадаць, можа хто не ведае, што гэта звязана з тым, што беларускія землі ў складзе расійскай імперыі ўвайшлі ў мяжу аселасці. Яна была ўведзена ў 1791 годзе Кацярынай II і значна абмяжоўвала і як перамяшчэнне габрэйскага насельніцтва. Там гутарка шла ўсё ж такі не пра гебрэяў, а і іудзеяў. Але гэтыя групы на той момант супадалі, так у большасці. Дык вось, мяжа аселасці забараняла перамяшчэнне па ўсей тэрыторыі імперыі і таксама абмяжоўвала кола тых спраў, чым маглі габрэі займацца. Так, то бок не тое, каб габрэі, у іх быў вялікі выбар, чым займацца і дзе жыць. Так, справа была звязана менавіта з тым, што гэта быў адзін з тых напрамкаў, у якім яны маглі рэалізавацца. То бок, першае, гэта здзіўляла высокая канцэнтрацыя габрэйскага насельніцтва. Па-другое, у тэкстах паўтараюцца адны і тыя ж скаргі. Брудна, холадна, няма чым падсілкавацца, і нават кіпень не заўсёды можна было атрымаць. Амерыканец Джон Максвелл апісаў нам свой прыдарожны такі абед. Чым яго частавалі? Чорным хлебам, супам з капусты, мясам несвежым, ён гэта падкрэсліў, і яйкамі. З усяго абеду толькі гарбата заслужыла яго пахвалу. Адзіным выйсцем для вандроўнікаў было браць усё неабходнае з сабой у дарогу. І, дарэчы, яны так і рабілі. Усе без выключэння вандроўнікі адзначаюць дзіўную моду. А што тут такое адбываецца, што ўсе возяць разам з сабой прыпасы і пасцельныя прыналежнасці? Мы разумеем, гэта была не мода, гэта была неабходнасць. Больш за тое, часам падарожнікі былі вымушаны нават начаваць проста ў сваіх экіпажах на вуліцы. Зразумела, гэта было небяспечна, таму прыходзілася спаць з зараджаным пісталетам у руцэ. Але які ж там сон з пісталетам? Можна сказаць, што ў сваіх дарожных нататках вандроўнікі нібыта спаборнічаюць паміж сабой у апісанні мясцовых недахопаў. І ключавое слова ў гэтым сумным спаборніцтве – бруд. Ёсць добры артыкул Алеся Радзюка «Беларускія землі вачыма замежнікаў у першай палове 19 стагоддзя». І каму тэма цікавая, то можа гэты артыкул прачытаць і даведацца пра падрабязнасці.
Я б хацела яшчэ сказаць пра тое, а як жа ацэньвала вось гэты прыдарожны сервіс мясцовая шляхта. А яна ім не карысталася, хіба што выпадкова. Вось, напрыклад, Каміла Нарбут піша, калі была вымушана спыніцца на начлег з-за моцнай залевы в ашмянах. Ну і што яна з той нагоды піша? Да тое ж самае. Мы ўбачылі брудныя ашмяны. Добра, што з намі ехаў свой кухар, бо ў гэтым гаротным месцы быў толькі адзін трактір, і ім ніколі не гатавалі вячэру. Скажыце, калі ласка, тады хто былі кліентамі вось гэтых корчмаў прыдарожных, акрамя вось замежных падарожнікаў? Калі шляхта там не спынялася? Зразумела, замежных падарожнікаў тут у нас было немного. Все ж таки гэта Беларусь за Александром I, а потым і Николаем I, где абавязкова назіралі, да, за падарожнікамі нават даносілі пра іх кожны крок. Але, найперш ездзілі розныя чыноўнікі. Так, потым тая ж шляхта ўсё ж такі карысталася, калі на вось гэтых станцыях паштовых, да, спынялася, мяняла коней, напрыклад. Не кожны шляхціч мае сваіх коней. Гэта такая вельмі дарагая справа, да, утрымліваць сваіх коней, тым больш добрых. Таму перш за ўсё гэта розныя чыноўнікі, якія ехалі і потым перадавалі ж пошту. Таксама, калі ад'язджалі па нейкіх сваіх справах за мяжу ці перамяшчаліся па нейкіх працоўных справах. Як тут сказаць? Калі шляхта планавала падарожжа, яна не планавала спыняцца ў такіх месцах. Але час ад часам бываюць розныя сітуацыі, калі жыццё плануе, да, нейкі план, і ў такім выпадку шляхцічы, вось як тая ж Каміла Нарбут, ці за залевы, ці з-за таго, што трэба было абавязкова паехаць хутка з нейкім здарэннем, сувязі з нейкім здарэннем ці сямейным, ці гаспадарчым. Таму, канешне, перамяшчалася, але сама гэтага не планавала. Я б сказала так. Дзякуй вялікі за адказ. Тады, як вы ўжо казалі, узнікае пытанне пра дзе ж ела шляхта, калі яна была не дома. Станіслаў Мараўскі ўспамінаў: з-за брыдкіх корчмаў бацькі нашы па ўсім краі мелі знаёмых або сяброў, у якіх заўсёды можна было спыніцца на начлег ці адпачынак. Калі сябра яго бацькі, Бернард Пянчкоўскі, па пачатку 19 стагоддзя ўзяў маленькага Станіслава ў госці да сваіх прыяцеляў, то 30 міль з Віленшчыны на Наваградчыну, прыкладна 220 кіламетраў, яны ехалі 10 дзён. Разумееш, гэта значыць, паабедалі недзе, трэба адпачыць. Натуральна. Потым недзе, потым уже вячэра, зразумела, трэба заночыць. Так жыць можна, да, ехаць 30 міль 10 дзён. Як жа радаваліся гасцям добрыя сябры Пянчкоўскага. І на стол ім яны паставілі ўсё самае лепшае. Адразу 4 супы. Халаднік, курыны бульён, боршч з вядлінай і крупнічак з бычыным хвастом. Ці, як раней казалі, з каралеўскім носам, бо у караля Станіслава Аўгуста быў такі, трохі крывы, арліны нос. Дарэчы, у іншым месцы Станіслаў Мараўскі ўзгадваў, як яго бацьку частавалі адразу 3 супамі. Ганна, а ці быў суп сакральнай стравай твайго дзяцінства? Не той, каб мяне прымушалі есці суп, але цяпер я ведаю, як аргументаваць дзіцёнку, калі ён не захоча есці суп, што гэта шляхетна. Я хочу сказаць, што майго дзяцінства ён быў на 100% сакральнай стравы. Я была проста ўпэўнена, што савецкія дзеці без супу не растуць і людзьмі не становяцца. Вось, аказваецца, гэта шляхецкія ў нас такія традыцыі. Дарэчы, ва ўспамінах Мараўскага столькі цікавост, партрэтаў гістарычных асоб і вядомых асоб, што пра гэта можна размаўляць не адзін выпуск. І лепш за ўсё разам з Леанідам Лаўрышам, які зрабіў велізарную працу па перакладу і каментаванню гэтых мемуараў. Скажыце, калі ласка, акрамя вось гэтага прыдарожнага сэрвісу, прыдарожных гэтых корчмаў, нешта вось у гарадах, напрыклад, было? Ці мог нейкі шляхціч у горадзе пайсці, папіць там вытанчаную каву недзе там па оверпрайс кошту, як сёння мы можам зрабіць?
Так, 100% было, і я пра гэта скажу, але ўсё ж такі спачатку падкіну дровы ў полымя тэмы беларускія землі вачыма падарожнікаў, бо мы размаўлялі пра рэальныя падарожжы, а ў мяне вось ёсць сюжэт пра віртуальнае падарожжа. У 1820 годзе Станіслаў Костка-Патоцкі напісаў падарожжа ў Цемнаград. А Станіслаў Костка гэта быў магнат, які займаў найвышэйшыя пасады як у Рэчы Паспалітай, так і ў герцагстве варшаўскім і царстве польскім. Ён быў чалавекам эпохі асветніцтва, мецэнатам. Ён адкрыў свае найбагацейшай калекцыі твораў, напрыклад, у Вілянове для публікі. Дык вось, Станіслаў Костка-Патоцкі напісаў падарожжа ў Цемнаград, і ў гэтым падарожжы герой едзе з нейкай цывілізаванай краіны, невядомай нам краіны, у краіну, дзе грамадскі парадак заснаваны не на розуме і асветніцтве, а на невуцтве, на забабонах, на розных рэлігійных такіх абмежаваннях. Адным словам, едзе ён у Цемнаград. Гэта такая была своеасаблівая антыутопія, спроба аўтара паказаць перакулены свет, свет, дзе ўсё пабудавана насуперак ідэям і ідэалам асветніцтва. Дарэчы, за сваю антыутопію і за крытыку царквы Патоцкі моцна пацярпеў, бо імператар зняў яго з пасады міністра народнай асветы царства польскага. Але, калі ты чытаеш кніжку, то аказваецца, што ў Цемнаграда ўсё ж была назва Смаргонь. Калі я была яшчэ такая маладая і высокая, то даведалася ад літаратуразнаўцаў, што геній Адама Міцкевіча ён не адразу быў прызнаны Варшавай, і спачатку яго мову грэбліва называлі смаргоншчынай. Ну вось, я ўсё жыццё і думала, што смаргоншчына гэта сінонім такі правінцыйнасці. А аказалася, што канца свету. Жыхарам Смаргоні прывітанне. Я з вамі, я гляджу на гэтыя рэчы філасофскі, бо там, дзе канец, у тым самым месцы абавязкова пачатак. Так што Смаргонь гэта выток, ад якога ўсё пачынаецца. А вось як думаеш, Ганна, якая ж там любімая жывёла была ў яго цямнейшай вялікасці? Медведь? Малайчынка. 5 балаў. Не адзін нават медведь, 2 медведзянята заўсёды бегалі з ім помач, і ён з імі не раставаўся. А як думаеш, які галоўны ордэн быў у Цемнаградзе? Езуіты. Ордэн медведзя. Зноў тапіў. Ордэн медведзя. Там ёсць і пра абеды ў Цемнаградзе. Праўда, дакладна мы не ведаем ўсё ж такі, што яны елі. Мы ведаем толькі, што было ежы многа, што апетыт яго цямнейшай вялікасці адпавядаў яго каласальнай постасці. Ён не проста еў, ён пажыраў стравы, а потым адразу пасля абеду ляжаў на канапе з люлькай у роце. Карацей кажучы, жыхары Смаргоні адрозніваліся выдатным апетытам. Зноў-такі, гэта ж ацэнка з пункту гледжання чалавека эпохі асветніцтва, а мы можам гэта зусім іншымі ацэнкамі, зусім іншага погляду ацэньваць. Пасля вось такіх запісаў вандроўнікаў, якія ехалі праз Беларусь, пасля твора Станіслава Косткі-Патоцкага. Як там, Ганна, дэпрэсія блізка? Ну, хочацца неяк свет у канцы туннеля. Свет 100% ёсць. Ад дэпрэсіі я маю лекі. Лекі гэтыя стварыў наш зямляк, ураджэнец Мішчыны, Тадеуш Булгарин, больш вядомы як Фадзей Булгарин, рэдактар першай прыватнай і першай масавай газеты ў расійскай імперыі «Паўночная пчала». Дык вось, у 1835 годзе ён ехаў праз Віцебск і пакінуў пра то дарожныя нататкі. Мы даведваемся, што ў Віцебску было 2 карчмы, абедзве чыстыя, стравы там падавалі простыя, але смачныя і танныя, ён гэта неаднойчы падкрэслівае. І нават Пецярбургу, піша Булгарин, не знойдзеш такога сітнага хлеба, як у Віцебску. Ён белы, нібы зроблены толькі з пшанічнай мукі. Пахваліл аўтар і мясцовых півавараў. Ён піша, што піва ў Віцебску выдатнае, і нават в вучоным Дэрбце такога піва не вып'еш. А Дэрбт – гэта сучасны Тарту, дзе знаходзіўся маёнтак Булгарина Карлава. Адначасова, вось мы бачым, а ў Віцебску то ўсё не так і дрэнна, і хлеб супер, і піва лепшае.
А адначасова ў 30-е гады Булгарин быў у Стакгольме і пісаў пра мясцовыя тракціры, такім вельмі негатыўным ключы. Ён пісаў, ежа ў іх дрэнная. Ён падкрэсліваў, што чалавек, ён ваенны, непатрабавальны, але ўражанні былі настолькі негатыўнымі, што толькі моцны голад прымусіў яго пакаштаваць шведскую кухню. Што ж яму там так не спадабалася ў Стакгольме? Па-першае, Ганна, супу няма. Які сэнс садзіцца за стол, калі супу няма? Па-другое, шведы не ўмелі гатаваць мяса. Яго спачатку варылі ў вадзе. У вадзе яно ж губляе ўсе сокі, а потым падсмажвалі. І жах, яны не ўмелі прыгатаваць добры біфштэкс. Я цытую. Замест біфштэкса вам падаюць кавалак ялавічыны, цвёрды як скура. Але гэта адзіная страва, якую яшчэ можна назваць зноснай. Наступны жах для Булгарина. Шведы дадавалі цукар практычна ва ўсе стравы. Затое пірожныя ў іх былі несмачныя, а наш падарожнік салодкае любіў, чаму сведчанняў хапае. Едзем далей. Французскае віно ў стакгольмскім тракціры замовіў адзін булгарин. І яно аказалася нізкай якасці. Але наш пан Тадэвыч чалавек назіральны, і ён звярнуў увагу, што са 100 чалавек не знайшлося ніводнага, які б не выпіў гарэлкі. Што ж, ён взяў мясцовую гарэлку. Зноў жах, гарэлка падалася яму агіднай, а яна таксама была салодкай. Паўстае пытанне, ці спадабалася булгарину хоць што-небудзь у тых стакгольмскіх тракцірах? Так, спадабалася. Прыгажосць мясцовых дзяўчат, якія наведвальнікаў абслугоўвалі. Высокія бландынкі яго проста зачаравалі. Ён пакідаў добрыя чаявыя, але нават прыгажосць мясцовых дзяўчат не прымусіла яго яшчэ раз з'есці шведскі абед. Якое ж выйсце ён знайшоў з сітуацыі? А ён напісаў падрабязны рэцэпт і паводле яго замовіў абед. Увогуле, для булгарина было важна ўсё, што тычылася сферы грамадскага харчавання. Што ядуць? Як ядуць? У якой абстаноўцы? Як абслугоўваюць? Хто збіраецца за сталом? Які кошт страў? Зразумела, які кухар. Ён быў надзвычай уважлівым назіральнікам. Булгарин і ёсць наш Грымо де ля Реньяр. Менавіта ён першым на старонках перыядычнага друку пачаў ацэньваць кафэ і рэстараны. І з гэтага мог бы атрымацца суперцікавы аповед. Але пісаў ён пра пецярбургскае кафэ і рэстараны. А нам жа цікавыя нашы. Таму я вяртаюся да твайго пытання, што ж там у гарадах. Я хачу сказаць, што, напрыклад, Станіслаў Мараўскі узгадваў сярод лепшых віленскіх устаноў грамадскага харчавання тракціры Бітнера і Цітыуса. У Мінску добра вядомым быў тракцір Трэйса, дзе для наведвальнікаў нават арганізоўвалі танцы і маскарады. Канешне, калі мы кажам лепшыя, то ў параўнанні з чым? Са шведскімі тракцірамі, пра якія булгарин пісаў з такім расчараваннем, ці з пецярбургскімі рэстарацыямі, і што дакладна падавалі ў Мінску і Вільні. Я хачу сказаць, што па праўдзе я сама толькі прыступілася як бы да гэтай тэмы, што тэма гэта мала даследаваная, і мне хацелася б звярнуць на яе увагу маладых даследчыкаў, бо крыніцы па тэме ёсць. Акрамя таго, яна заўсёды актуальная, людзі елі, ядуць і будуць есці. Так што давайце давядзем разам, што Смаргонь не Цемнаград. Дзякуй за вельмі цікавы расповед. Сапраўды цікава, як было раней, і калі чарговы раз наш слухач пойдзе ў нейкую кафешку паесці па-за домам, ён цяпер зможа разумець, што ў гэтай звычкі ёсць глыбокія гістарычныя карані. Ці можаце вы прывесці ў якасці прыклад нейкі рэцэпт, каб уявіць сабе, што ж елі нашыя продкі па-за домам? Калі мы размаўляем пра дакладныя рэцэпты, то мы павінны зноў вярнуцца да булгарина. Разумееш, Ганна, ва ўсіх сваіх тэкстах, а ён напісаў столькі, што цяжка ацаніць. Гэта 40 тамоў ці больш, я нават не ведаю. Дык вось у тэкстах на самыя розныя тэмы булгарин заўсёды расказвае пра сябе,
пра тое, што яму блізка і што для яго важна. Нават калі ён піша пра пецярбургскія рэстараны. Напрыклад, на яго думку, у Пецярбургу зусім не ўмелі гатаваць куранят. У чым там была праблема? А іх варылі, а потым палівалі растопленым маслам з кавалачкамі падсмажанага хлеба. Булгарына проста падкідвала, што вось гэта нешта нейкае называлі кураняты па-польску. А між тым, абураўся ён, кожная гаспадыня ў заходніх губернях умее выдатна гатаваць гэтую страву. І вось тут стоп. Узнікае пытанне. А заходнія губерніі гэта якія? Згодна з адміністрацыйным падзелам Расійскай імперыі, гэта былі губерні Віленская, Гродзенская, Мінская, Віцебская, Магілёўская, Ковенская, Валынская, Падольская і Кіеўская. Праўда, у булгарына сваё разуменне. Заходнімі губернямі ён называе Віленскую, Мінскую і Гродзенскую. Часам сустракаецца, што ён дадае ці ўзгадвае Беластоцкую вобласць. Тут я ўжо ўдакладню, што ў 1842 годзе Беластоцкая вобласць увайшла ў склад Гродзенскай губерніі. Такім чынам, гутарка заўсёды ў яго ідзе пра адну і тую ж тэрыторыю. І калі вы жадаеце мець рэцэпт з гэтай тэрыторыі, то бяром аловачак і запісваем рэцэпт. Трэба ў малацэ размачыць хлеб белы, на масле літаральна хвілінку прыхапіць, абсмажыць так зялёную петрушку без карэньчыкаў. Пятрушкі трэба браць многа, амаль столькі, колькі хлеба. Усё гэта змяшаць, пасаліць, можна дадаць кроплю шафрану, калі ёсць, калі няма, спакойна без яго. Убіць пару яек і гэтай сумессю нафаршыраваць кураня. У гэты час у вас ужо павінен гарэць агонь. Ганна, існуюць людзі, якія ўсё жыццё гатуюць толькі на пліце. Булгарин прызнаваў, гэта зручна, эканомна, але адкрыты агонь, ён жа надае зусім іншы смак і стварае іншы настрой. Дык вось, выходзім на вуліцу, разводзім агонь, пад адно крыльца кураняці кладзем ачышчаны страўнік, пад другое пячонку, моцна перавязваем ніткай на шампур яго, смажым, туды-сюды паварочваем, час ад часу паліваем растопленым маслам, каб наша далікатная скура не згарэла. Ну і да яго ж яшчэ трэба падабраць віно, але у нас перадача не 18+, не? Не, можна пра віно. У такім разе усім смачна есці. Дзякуй вялікі, Святлана, за такі цікавы і смачны расповед. Я спадзяюся, што усім слухачам захацелася больш даведацца пра культуру ежы 19 стагоддзя і не толькі. Плёну вам у вашым даследаванню. Спадзяюся, гэта выльецца ў нейкія кнігі, манаграфіі, артыкулы. І калі у слухачоў ёсць пытанні, калі ласка, задавайце ў каментарыях, паспрабуем на ўсе вашы пытанні адказаць. Дзякуй, Ганна, што запрасілі, публікаваць будзем абавязкова. Хацелася б, каб да гэтай тэмы далучаліся і іншыя даследчыкі, бо працы хопіць усім. Да пабачэння. Дзякуй вялікі ўсім слухачам, што праслухалі гэты выпуск. Пішыце, калі ласка, каментарыі, стаўце лайкі, дзяліцеся гэтым выпускам з сябрамі. Я шчыра дзякую ўсім слухачам, падпісчыкам у сацыяльных сетках і спонсарам на платформе Patreon. І да новых сустрэч. Пакуль.